Гэта быў першы гёрлс-бэнд ва ўсім Савецкім Саюзе. Для іх пісаў інтымныя тэксты Владзімір Някляеў. Яны каталіся з гастролямі на Байканур, у Афганістан і Паўночную Карею, зараблялі больш за песняроў і верасоў і рабілі каверы на Аббу. Нічога пра іх не ведаеце? Тады глядзіце ўважліва. Сёння я раскажу вам пра сапраўдных чараўніц Загародні. Звычайна, калі гаворка ідзе пра савецкія часы і беларускую музыку, усе ўзгадваюць песняроў, верасы, завіруха, мяце завіруха, на дварэ ні машын, ні людзей, сябры. А я лягу, прылягу. Але вось гэтых дзяўчат памятаюць хіба не ўсе, а дарма. У самым пачатку 70-х яны гралі вельмі стыльны і прыгожы фанк і каталіся на гастролі за мяжу. Песні ведалі на памяць і спявалі пра спатканне хлопца і дзяўчыны ноччу над крыніцай. Можа, ты не мной, чараўніцай другой, загавораны таемнай прыгавор травой. Буду варажыць, аж да раніцы гадаць, раскахаў ты ці кахаеш, дзе цябе чакаць. Сёння вас чакае проста неверагодная гісторыя пра першы гёрлс-бэнд ва ўсёй усходняй Еўропе. Дзяўчаты са Spice Girls яшчэ нават не нарадзіліся, а нашыя беларускія прыгажуні ўжо былі сапраўднымі секс-сімваламі ў цнатлівым Савецкім Саюзе. Як вам такое? Я раскажу гісторыю Віа-чараўніцы, з чаго ўсё пачыналася і чым усё скончылася. Але спачатку дам крыху кантэксту. У самым пачатку 70-х ва ўсходнееўрапейскіх Віа панаваў патрыархат. Выбіцца ў салісткі дзяўчыне было складана, амаль нерэальна. І гэта натуральным чынам адбівалася на рынку нават ва ўмовах адсутнасці таго самага рынку. Ну вы самі ўявіце. Адны мужыкі з мікрафонамі ў руках. Натуральна, душа слухача хацела разнастайнасці і diversity, хаця такога слова ў тыя часы ніхто яшчэ не ведаў. І вось у галаву да гарадзенскага музыканта і джазавага аматара Геннадзя Латынскага прыйшла светлая думка. Я б нават сказаў бізнес-план. Не тое, што рэалістычны, а па сваёй сутнасці паспяховы. Латынскі прыдумаў сабраць цалкам дзявочы склад і зрабіць першае ў гісторыі Беларусі ўсяго Савецкага Саюза Віа, у якім выступалі б толькі дзяўчаты. На двары быў 70-й год. Песняры толькі-толькі пачынаюць выступаць пад сваёй цяперашняй назвай і яшчэ нават не запісалі паўнавартасную праграму. Сяброў і верасоў яшчэ нават не існуе, а ў Гародні адбываецца сапраўдная сексуальная рэвалюцыя імя Геннадзя Латынскага. Праз год пры доме культуры тэкстыльшчыкаў збіраецца першы склад новага Віа – чараўніцы. Дзяўчаты, выпускніцы гарадзенскага музычнага вучылішча цудоўна спяваюць, але не дужа ўмеюць граць на музычных інструментах і бяруцца за вучобу. А вось вам першы і класічны склад чараўніц. Людміла Маркоўская, рытм-гітара, вакал. Таццяна Несцерава, флейта, саксафон. Таццяна Тагіль, бас-гітара, вакал. Вольга Дзюба, клавішы, вакал. Зінаіда Кіслоўская, труба. Ірына Аўгусціновіч, трамбон. Лідія Кіслоўская, клавішы. Галіна Месіюк, вакал. Наталля Іваньковіч, саксафон. Людміла Лятынская, бубны. Сапраўдны біг-бэнд, у якім граюць беларускія дзяўчаты. Гучыць гэта вельмі нечакана, драйвова, настолькі, што ўсе пляцоўкі проста шалелі ад песень беларускага Віа. Але пра гэта раскажу пазней. Спачатку вось вам галоўны хіт таго часу. Магутны трэк «Зачараваная табой». Ты мяне над крыніцаю называў чараўніцаю, я цябе зачаравала варажбой, а сама зачараваная табой. Смелы, энергічны і вельмі прыгожы. Чуеце, які басавы грув? А якое класнае мнагагалоссе? Але я прапаную звярнуць увагу на тэкст. Владзімір Някляеў стварыў сапраўдны шэдэўр беларускай інтымнай лірыкі. Гэтая песня пра перажыванні дзяўчыны, у якой здарылася няшчаснае каханне. Яна заваражыла хлопца, і ноччу над крыніцаю у іх адбылося спатканне. Ён называў дзяўчыну чараўніцаю, і быццам усё было цудоўна, але пасля хлопец знік. А дзяўчына з разбітым сэрцам узгадвае пра тую ноч і думае, ці ёсць у каханка іншая чараўніца. Як вам? Драма? Трагедыя.
На ўсёй зямлі мы з табою адны, праплывуць над шаракамі дымы туманы, і каханне зноў прывядзе цябе сюды, да крыніцы запаветнай, да жывой вады. Гэтая песня зрабілася сапраўдным хітом. Слухачы на памяць ведалі тэкст песні пра ноч над крыніцаю і кайфавалі ад сапраўднага беларускага панку. Такую музыку тады не рабіў хіба ніхто. Шыкоўны фанкавы грув, дзявочае многагалоссе, духавая секцыя, сола, скрыпка і беларуская мова. Нават цяпер такое паспрабуе шукай. А для таго часу гэта сапраўдная музычная рэвалюцыя. Натуральна, уся ўсходняя Еўропа закахалася ў беларускіх дзяўчат. Першапачаткова новы ВІА лічыўся самадзейным. Дзяўчаты рэпетыравалі пад кіраўніцтвам латынскага, той вучыў іх граць на музычных инструментах. Он собрал женскую группу, и он также был руководителем музыкальным на то время, в 1971 году. Был такой коллектив «Мужской городняне». И вот нас ребята учили. Барабанщик учил барабанщицу, саксофонистов саксофонистку. И они очень много, мы тянулись за ними, потому что ребята, в то время это была ведущая группа «Городняне» в городе Гродно, во Дворце культуры текстильщиков. Кто ходил в то время на танцы, они знают эту группу, потому что это, ну как сказать, было тогда модно ВИА, но в основном гитары. А здесь присутствовали духовые инструменты. А в городе, кроме городнян, на духовых инструментах никто не играл. І ў выніку ўсяго за 3 гады чараўніцы атрымалі статус прафесійнага ансамблю і трапілі ў філармонію. Лятынскі спалучаў ухіл у народную музыку з джазавым і нават джаз-рокавым гучаннем. Ён даваў нам слухаць самыя модныя кампазіцыі таго часу, і джазавыя, і заходніх аркестраў, і вучыў граць так, каб песні гучалі сучасна і арыгінальна. Вось так узгадвала пра свае часы ў чараўніцах саксафаністка Святлана Рагула. Самае цікавае, што канцэртныя нумары былі яшчэ і з харэаграфіяй. А адзіным мужчынам на сцэне был конферансье Валер Бескарвайны. Откровенно говоря, приходили даже смотреть где-то как-то даже как на цирк. Я вспоминаю, что во Дворце текстильщиков, что на концерты, потому что женщины играют на духовых инструментах, но это физически очень сложно. Но тем не менее, было очень здорово, играли хорошо, причем играли серьезные вещи, джазовые вещи, а не просто там какие-то песенки такие простые, скажем. Канцэртная справа пайшла ў дзяўчат магутна. Чараўніцы гастралявалі са сваімі песнямі, дзе толькі можна сабе ўявіць. Нават у Байкануры спявалі для касманаўтаў, а туды траплялі самыя крутыя ВІА. Гастроляў было вельмі шмат. Настолькі, што ў пэўны момант гарадзенскія дзяўчаты пачалі зарабляць больш за астатнія ансамблі пры беларускай філармоніі. Нават больш за песняроў і верасоў. Уяўляеце? І вось, праз 7 год свайго існавання чараўніцы нарэшце саспелі для запісу першага альбома. Яго афіцыйная назва «Чараўніцы», але ўсе называлі яго «Зачараваныя табой» па назве галоўнага сінглу з гэтай кружэлкі. Альбом запісваўся ў рызе на мелодыі і дагэтуль гучыць шыкоўна. Цёплы лампавы гук, бадзёры, але не пафасны жаночы вакал, духавая секцыя, скрыпка. З альбомам працаваў гукарэжысёр Александр Штильман і зрабіў сапраўды круты запіс. Ды вы самі паслухайце. Вось тая самая «Зачараваная табой» з трагічным вершам Владзіміра Някляева. Ты мяне над крыніцаю называў чараўніцаю, я цябе зачаравала варажбой, а сама зачараваная табой. А вось яшчэ адзін хіт «Ручаёчак, ручаёк». Бачыць хлопец травы косіць, до суседякі, і дзяўчына хлопца просіць кладку перакі. Ручаёчак, ручаіна, травы пахнуць мёдам, перайшла пабрыць дзяўчына, чарадзейчак шкода. Але гэта яшчэ не ўсё. Мне вельмі падабаецца песня «Я жду тебя» з магутным уступам. Цікава, ці выкарыстоўваў нехта сэмпл з гэтай песні? Калі ведаеце, напішыце ў каментарах. Не паверу, што беларускія рэперы не дабраліся да такога ўдзячнага матэрыялу. Жду сейчас постучишь, и с тобою придет весна. Але на гэтым цікавосткі гэтага запісу не скончыліся. У фінале плыты гучыць кавер на гурт «Абба».
Як вам такое? Ён называецца «І днём, і ночью». Давайте пораўнаем з арыгіналам. И днем, и ночью ищет нас любовь, ищет нас вновь и вновь. Верю, однажды нас найдет с тобой и тихо скажет, ждал ты не напрасно. Оставлю я на тебе мить again. Ну як? Ці спадабаўся вам гарадзенскі варыянт шведскага поп-хіта? На мой густ, гучыць не вельмі густоўна і па-савецку, але сам факт наяўнасці такой песні гэта ўжо сапраўдная сенсацыя. Цяпер гэты вініл сапраўдны рарытэт, таму калі маеце яго ў сваёй калекцыі, можаце выставіць неблагі прайс на Discogs. Пакупнік знойдзецца. У альбоме «Чараўніц» крыху больш за паўгадзіны, але кожная песня сапраўды шыкоўная. І людзі гэта адразу заўважылі. Альбом выбухнуў і зрабіў гарадзенскіх дзяўчат сапраўднымі суперзоркамі. Тихо растревожена думкою бессонницей, вечно неспокойная и любовь моя. Замежныя гастролі, эфіры на тэлебачанні і вандроўка ў Афганістан. Так, вы мяне правільна зразумелі. Беларускія чараўніцы паехалі ў краіну, дзе ішла вайна, каб падымаць баявы дух савецкага войска. Выступалі ў шпіталях і нарабілі там сапраўдны фурор. Ну вы самі падумайце. Маладыя прыгожыя дзяўчаты спяваюць свае чароўныя песні людзям, якія бачаць перад сабой толькі смерць. Натуральна, тыя гастролі былі вельмі паспяховымі. Дзяўчаты правялі ў Афганістане больш за месяц і давалі па 2 канцэрты на дзень. Это была очень тяжелая поездка во всех отношениях. И физически, и морально. Потому что все, что мы там увидели, все, с чем мы там столкнулись, это было очень тяжело. Склад чараўніц мяняўся ўвесь час. Дзяўчаты прыходзілі, спявалі, каталіся на гастролі, пасля выходзілі замуж, нараджалі дзяцей і сыходзілі. На іх месца прыходзілі іншыя. Гучыць прыкладна як 15-й склад гурта «Топлес», але ў чараўніц было галоўнае – круты рэпертуар і прафесіяналізм. Так вось, каб цякучка кадраў у ВІА была не такая інтэнсіўная, нават існавала негалоснае правіла. Прэтэндэнтка на вакансію не мусіла мець дзяцей, а ісці ў дэкрэт можна было толькі праз 5 гадоў працы ў ансамблі. Ці працавала гэта на самой справе? Думаю, што не. Дзяўчаты мяняліся рэгулярна, чараўніцы заставаліся на хвале поспеху. Наряден город красив, веселый слышен мотив, и солнце в каждом окне, а все же скучно мне. Но в город чудо пришло, за тучу солнце зашло, и все притихло кругом, как только грозно грянул гром. Дарэчы, ці ведалі вы, што ў чараўніцах у свой час спявала і Надзея Мікуліч? Гэта быў самы пачатак 70-х. Дзяўчына тады яшчэ вучылася ў гарадзенскім музычным вучылішчы і паралельна працавала ў беларускім аматарскім гёрлс-бэндзе. Пришла девочка такая, сразу вот в глазах у нее было прямо, что она любит музыку, что она вообще музыкой живет. Она же аккордеонистка была, она училась на аккордеоне, по классу аккордеона. Вот. У меня как раз особая бас-гитара, только еще начало коллектива. Я ей предложил на бас-гитаре. Выучили, поучили, она очень способная была басистка. Она уникальна, она могла на бас-гитаре играть одно, петь совсем другое. Это очень было уникально, сейчас талантливая девочка. А ўжо на 4-м курсе яе заўважылі і запрасілі ў верасы. Гісторыя была цікавая. Вось як Надзея распавядала пра гэта выданню «Навіны». Перад выпускным, калі ішло размеркаванне, камісія не хацела чуць ні аб якіх верасах, а накіравала мяне ў Баранавічы. І слёзы пралівала, і па чыноўніцкіх кабінетах было пахадзіла, а мне было ўсяго 19 гадоў. З Мінска шлют тэлеграму: выходзьце на працу. З Баранавічаў не адпускаюць. Я пайшла на прыём да намесніка міністра адукацыі. Ён і даў мне адмацаванне. Вельмі лёгка, проста зразумеў мяне па-чалавечы. Прыйшлося вярнуць вучылішчу 30 рублёў пад'ёмных. У 1972 годзе прыстойныя грошы. Менавіта Надзея Мікуліч праз шмат год адыграла вельмі важную ролю ў жыцці чараўніц.
Але пра гэта я вам раскажу пазней. А пакуль прапаную паслухаць яшчэ адзін цікавы запіс ансамбля. У 1982 годзе выйшаў «Міньён Пах Чабаровы». 4 кампазіцыі, якія працягвалі фанкавую традыцыю творчасці дзявочага гурта. Тут ёсць шыкоўная музыка з джазавымі інтанацыямі, прыгожая і складаная адначасова. Вы толькі паслухайце. Калі прыхожу ў лес, я чую музыку, такую музыку. Ёсць руская народная неделька, самы жартаўлівы нумар гэтага запісу. Такі сон на верш з Дмітрака Бядулі. Як жа выйду я на росы, ножки дробные уже босы, ножки дробные уже босы. Як жа выйду я на росы, ножки дробные уже босы, ножки дробные уже босы. І галоўны хіт «Пах Чабаровы». Ён лічыцца адным з самых паспяховых трэкаў у дыскаграфіі чараўніц. Я ішлася, ты ішла, аж пакуль стамілася, і не ведаю сама, як зігнаць устрэлася. Ай, знаеш же ён са мной, ты такі суровы, не кружы ты головы, пах Чабаровы. Зараз за такі вініл на дыскоксе просяць больш за 70 еўра, і гэта сапраўдны рарытэт. Ды і сам калектыў, канешне, унікальная з'ява ў Савецкім Саюзе. У пачатку 80-х беларускія дзяўчаты былі суперзоркамі, выступалі на Алімпіядзе 80-х, каталіся на гастролі ў Афрыку і на захад. Але самыя экзатычныя гастролі ў жыцці чараўніц здарыліся перад самым развалам Савецкага Саюза. У 1989 годзе гарадзенскі ансамбль выбралі для ўдзелу ў 13-м сусветным фестывалі моладзі і студэнтаў. Падавалася б, нічога цікавага. Звычайная савецкая гісторыя. Але справа ў тым, што той фестываль праходзіў у Пхеньяне. Таму чараўніцы паехалі выступаць у Паўночную Карэю. Што гэта ўвогуле быў за фестываль такі? Вось вам крыху кантэксту. У 1988 годзе ў Сеуле прайшла Алімпіяда. Паўночная Карэя яе шчасліва праігнаравала, а пасля вырашыла зрабіць свой фестываль і запрасіць туды ўсіх ахвочых. Літаральна ўсіх. На фестываль прыехалі дэлегаты са 177 краін, а на падрыхтоўку да свята Пхеньян недзе знайшоў 4,5 мільярды даляраў, прыкладна траціну свайго тагачаснага гадавога бюджэту. Пабудавалі найбуйнейшы ў свеце стадыён на 150 тысяч месцаў. Завезлі ў краіну новенькія мерседесы для дэлегатаў і ўсім паказвалі раскошу і багацця. Дык вось, чараўніцы былі адзінымі прадстаўніцамі Беларусі на тым свяце паўночна-карэйскай паказухі і дужа ўразілі публіку, якая сабралася паглядзець на выступ гарадзенскіх дзяўчат. Чым? Пакуль усе іншыя артысты паказвалі традыцыйныя для сваіх краін нумары, чараўніцы выканалі папуры з рэпертуара аркестра Глена Міллера. Шок, праўда? Вы самі ўявіце, беларускі гурт едзе на так званы антыімперыялістычны фестываль у Паўночную Карэю і выконвае там кампазіцыі аднаго з наймагутнейшых амерыканскіх музычных сімвалаў. Што гэта было? Правакацыя? Тонкая іронія? Ці проста так атрымалася? У любым выпадку дзяўчаты выклікалі ў Пхеньяне сапраўдны фурор. Вярнуліся ў Беларусь ужо з прапановай пра вялікі сольнік у канцэртным зале «Расія». Ён прайшоў з аншлагам. Усе квіткі размялі, каб убачыць беларускіх чараўніц. Чараўніц не стала ў 1991 годзе. Адразу як разваліўся Савецкі Саюз. Такі лёс напаткаў шмат, якія вядомыя калектывы. Выжылі песняры, сябры, верасы, але і тыя моцна змяніліся і не ў лепшы бок. А вось першы ўсходнееўрапейскі Girls Band сама ліквідаваўся. Але калі вы думалі, што на гэтым гісторыя скончылася, то не.
Памятаеце, я вам казаў, што Надзея Мікуліш адыграла сваю ролю ў жыцці калектыву. Ну дык вось. У 2011 годзе Мікуліш рыхтавала сольнік і патэлефанавала былым удзельніцам чараўніц. Самі яны перадаюць яе словы прыкладна так. Так, чараўніцы, пасядзелі без справы і хопіць. У мяне ў траўні канцэрт, вы спяваеце зачараваную. Вось так адрадзіўся гарадзенскі калектыў і пачаў актыўную канцэртную дзейнасць. Ці варта было гэта рабіць? Ну, вырашайце самі. Спачатку распавядовым крыху пра абноўлены склад. Да ўдзельніц старога складу Людміла Пасмурцавай і Людміла Наўмовіч далучыліся маладыя дзяўчаты, і ў хуткім часе мастацкай кіраўніцай стала Паліна Базылёва. Як натрапіла ў калектыў, заспявала на вяселлі ў сваіх знаёмых і яе заўважыла Наўмовіч. І закруцілася. Але што з сябе ўяўляюць чараўніцы цяпер? Вось вам прыклад. Выступ калектыву на беларускім тэлебачанні. Выглядае на тое, што з чараўніцамі адбылося тое, што ў свой час з сябрамі. Замест класных аранжыровак і крутога выканання танная фанера. Замест цікавых і складаных песень чаркашкварачны рэпертуар. Замест маштабных гастроляў канцэрты ў Донбасе. Паставіць кропку гэта таксама мастацтва. Каб аднойчы нешта прыгожае і светлае не пераўтварылася ў пародыю і карыкатуру. На жаль, тыя, хто сёння называе сябе чараўніцамі, так гэтага і не зразумелі. Але нам з вамі хаця б засталіся чароўныя запісы гарадзенскіх дзяўчат. Магутны беларускі фанк, ад якога фанацелі ва ўсёй усходняй Еўропе і далёка за яе межамі. Дзякуй вам за гэта, чараўніцы. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал пра сервіс Buy Me a Coffee. А я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!